Беларусы выйшлі на мітынг, а супраць іх упершыню ўжылі чаромху. Беларускі студэнт хоча стаць арганізатарам Дня волі, а рэктар даносіць на яго ў пракуратуру. Гарнякі ладзяць паўтарамесячны страйк і ў выніку дамагаюцца павышэння заробку ў чатыры разы. Не, гэтыя падзеі не маюць ніякага дачынення да пратэстаў, што адбыліся пасля леташніх выбараў. Гэта ўспаміны ўдзельнікаў мітынгаў, што адбываліся ў ранейшай гісторыі Беларусі. Як фарміравалася культура вулічных пратэстаў у нашай краіне? Чаму лічыцца, што менавіта беларускія страйкі і мітынгі забілі цвік у труну Савецкага Саюзу? Як цягам 30 гадоў мяняліся тактыкі пратэстоўцаў? Я Арына Маліноўская, у новым выпуску, шчыра кажучы, мы пагаворым пра гісторыю беларускіх мітынгаў. З відавочцамі і ўдзельнікамі тых падзеяў адновім карціну пратэставай Беларусі. Ад Курапатаў і гарняцкіх страйкаў да плошчы і падзеяў 20-го года. Забастовки, они вышли с зарплатой, которая была одномоментно повышена, там, по-моему, раза в четыре. Вы собираетесь проводить мероприятие несанкционированное 25 сакавіка, тра-та-та-та-та. Предупреждаю вас от ответственности. Распишитесь. Шеф КГБ, главный прокурор, министр внутренних дел в троицу выступали по телевидению несколько раз и говорили: каждый, кто выйдет на улицу, на площадь, будет считаться террористом. Леташнія паслявыбарчыя дэманстрацыі называюць самымі масавымі ў гісторыі Беларусі, а катаванні і кары, якія атрымалі мітынгоўцы, беспрэцэдэнтнымі. У выніку жа беларусы так і не дамагліся галоўнай мэты — сыходу Лукашэнкі. Але так было не заўсёды. У гісторыі нашай краіны адбываліся пратэсты, праз якія дэманстранты здабывалі тое, за што змагаліся. Прынамсі, збольшага. Напрыклад, у весну 1991 адбыліся масавыя забастоўкі рабочых. На вуліцы выйшлі сотні тысячаў працаўнікоў заводаў, якія змагаліся за павышэнне заробкаў і змяншэнне коштаў. Их не поддержал ни один цивилизованный режим, потому что это бандитская власть, и они могли найти сочувствие только у равных себе бандитов. Существует такая версия, и она близка к истине, что, собственно говоря, процессы коллапса Советского Союза запустили именно рабочие в Минске, которые вышли вот на эту стихийную забастовку, потому что прекратили работу. Забастовки, ну, они развивались так. 3 дня стачком Минский объявлял забастовку, 3 дня бастовали. И в это время требования выставляли. Потом 3 дня правительство говорило: «Давайте продолжим переговоры». Вели 3 дня переговоры. Как только что-то там мы не добивались, объявляли снова забастовку, как правило, на 3 дня. И весь Минск останавливался. На страйк выйшлі рабочыя амаль што ўсіх буйных заводаў. Агулам было створана больш за 100 стачачных камітэтаў. Паступова да эканамічных патрабаванняў дадаліся палітычныя. Роспуск Вярхоўнага Савету, скарачэнне дзяржаўнага апарату, а таксама рабочыя патрабавалі прыбраць парткамы з заводаў. Урад тады быў вымушаны задаволіць эканамічны ультыматум рабочых. У выніку з'явіліся першыя незалежныя прафсаюзы. А вось што датычыць палітычных патрабаванняў, то і тады яны не былі выкананыя. 89-90 год проходили забастовки Украина, Россия, Казахстан, шахтеры. Все. А у нас в 91 году остановилось, ну, все практически. И я тут долго думал, почему. И пришел к выводу простому, что в это время, вот я говорил, что в пять раз выросла цена на мясо, на все остальное ж подорожало. И почему Россия, там, Украина и Казахстан не бастовали? Потому что у них этого мяса не было, как у нас в свободной продаже. Они все покупали через рынок, а у магазинов государственных были кости. Поэтому они, вот это мой вывод, а поэтому они не бастовали. И у нас женщины очень активно себя проявляли, потому что именно они в первую очередь столкнулись. Вот с этой проблемой. У 90-е пратэсты выбухалі ў розных гарадах і з розных прычынаў. Напрыклад, у Воршы рабочыя заблакавалі рух цягнікоў, бо былі незадаволеныя павышэннем коштаў. Або ў Горадні рабочыя маглі выйсці да аблвыканкаму з-за таго, што цэх на заводзе не ацяпляўся. В 92 году, значит, шахтеры были на шестом месте по заработкам к 92 году. В городе Солигорске, не в стране, а в городе Солигорске. Можете себе представить, значит, какой труд шахтеров и шестое место по уровню зарплат. И наш независимый профсоюз горняков организовал 44-дневную забастовку. В это тут трудно тоже сегодня поверить, но это было. И забастовки они вышли с зарплатой, которая была одномоментно повышена, там, по-моему, раза в четыре. И она стала самой высокой не только в городе Солигорске, но и в стране. Машыністы менскага метро ў 1995 распачалі страйк за адмену 10-адсоткавай надбаўкі да заробку і скарачэння прэміяў. Лукашэнка загадаў усіх страйкоўцаў звольніць, а замест іх у метро накіравалі працаваць машыністаў лакаматыўных дэпо з Баранавічаў, Воршы, Менску, а таксама машыністаў маскоўскага метрапалітэну. С ними просто жестоко расправились, всех до единого уволили. Тогда свою роль сыграл Юрий Лужков, ныне покойный мэр города Москвы. Он прислал штрейкбрехеров, прислал машинистов московского метро. И они в одночасье заменили, но потом уже подготовили, естественно, машинистов. А все эти люди остались без работы. Часть из них была подвергнута административному аресту, и прежде всего лидеры, в том числе и лидер Свободного профсоюза белорусского Геннадий Быков. И с тех пор, август 95 года, точка отсчета, до 2020 года, считайте, 25 лет, в Беларуси ни о каких забастовках невозможно было говорить. Трэба адзначыць, што на пратэсты беларусы пачалі выходзіць раней за 90-е, яшчэ ў савецкі час. Гэта былі палітычныя мітынгі. У кастрычніку 1988 адбылася першая акцыя ў Курапатах. Людзі выйшлі на Дзяды, каб памянуць загінулых ахвяраў рэпрэсіяў. Когда всколыхнула все общество история про Куропаты, про массовые расстрелы НКВДистами. И был тот памятный митинг, когда Зенон Позняк повел людей в урочище, там встречали их силы милиции. Впервые тогда применялась вот в новое время наша черемуха, там тоже памятная вещь, против людей слезоточивый газ. У 89 годзе мастак Алесь Пушкін зладзіў першую акцыю да Дня Волі. Тады ён быў яшчэ студэнтам чацвёртага курсу тэатральна-мастацкага інстытуту. Цяпер Алесь Пушкін за кратамі і прызнаны палітзняволеным. Яшчэ да свайго затрымання мастак распавядаў нам, што разам з ім на цяперашні праспект Незалежнасці з плакатамі выйшлі каля 200 студэнтаў. 36 з іх тады затрымалі. Вось як Алесь згадваў падрыхтоўку да святкавання першага Дня Волі. Я пришел к нашему ректору Василию Петровичу Шеванговичу, теперь народный мастак Беларуси, слава богу, живы. И кажу: «Василий Петрович, надо в межах института нашего зрабіць выставу». Я задумал 12 плакатов до Дня Незалежнасці, 25 сакавіка, 71 год назад была абвешчана Беларуская Народная Республика. Я хочу зрабіць на коридорах нашай установы вучэбнай вось эту выставку свайго дэкларатыўнага мастацтва, я тады назваў плакаты сацарту. Вось. І ён кажа: «Не, мы не дазволім гэта». Говорю: «Ах так, тады я зраблю гэта за межамі інстытута». І ён паведаміў ужо куды-то ў пракуратуру. Ко мне прыйшоў прокурор из города і показал мне паперу, где написано было: «По докладной записке ректора вы собираетесь проводить мероприятие несанкционированное. 25 сакавіка, тра-та-та-та-та, предупреждаю вас от ответственности, распишитесь. Пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі дэмакратызацыя пачала згортвацца. Напрыклад, ён пачаў у абыход Вярхоўнага савету дэпутатаў выдаваць уласныя указы і распараджэнні. Канстытуцыйны суд іх адмяняў, бо яны супярэчылі канстытуцыі. Але яго гэта не бянтэжыла. Тады дэпутаты паспрабавалі абвесціць Лукашэнку імпічмент. Выборы после того, как Лукашенко стал президентом в 1994 году, выборы в парламент были назначены на весну 1995 года. И Лукашенко стал агитировать людей, чтобы они не ходили на эти выборы. Он даже говорил, что я не пойду и сам, потому что обманут и так далее. Ну, я не представляю, как государственный деятель может так говорить, но он так говорил. Но люди пришли все-таки. И в этом парламенте все-таки нашлись люди, которые решили делать импичмент. Ну, потому что нельзя в условиях беззакония жить. И вот 72 депутата подписали предложение об импичменте. По Конституции достаточно 70, но вы понимаете, что это было на грани. Остальные не осмелились. Началась обработка тех, кого можно было запугать разными способами, вплоть до устрашения родителей, вплоть до потери работы близкими людьми, посадка в тюрьму. И некоторые сдались. И как раз не хватило, в конце концов, вот этого количества, которое нужно было для отстранения Лукашенко от власти. Да, он нарушал законы все, и импичмент был абсолютно юридически обоснован. Огромнейшую роль сыграл тот десант из Москвы. Из руководства России приехало огромное, ну, не огромное, был целый отряд людей, которые убедили руководство Верховного Совета еще раз пересмотреть, рассмотреть, и в конце концов этот импичмент не состоялся. Он был абсолютно реален, потому что все-таки Верховный Совет был демократически избранный. Это последний демократически избранный парламент, который назначили люди, он представлял их интересы. Поэтому диктатура могла не случиться. У адказ на імпічмент Лукашэнка, наадварот, зладзіў рэферэндум аб пашырэнні сваіх паўнамоцтваў. Мірыць прэзідэнта з парламентам прыляцеў тагачасны прэм'ер-міністр Расіі Віктор Чарнамырдзін. Дамовіліся, што дэпутаты адклічуць імпічмент, а наўзамен Лукашэнка абвесціць вынікі рэферэндуму неабавязковымі. Дэпутаты сваё абяцанне выканалі, а Лукашэнка не. І на наступны ж дзень пасля рэферэндуму ён распусціў Вярхоўны Савет. У 1996 уся ўлада ў краіне перайшла да Лукашэнкі. Той жа год запомніўся шматлікімі акцыямі пратэстаў і ўвайшоў у гісторыю як гарачая вясна 1996. У сакавіку-красавіку людзі выступалі супраць інтэграцыі з Расей, а кульмінацыяй стаў чарнобыльскі шлях. На акцыю выйшлі 50 тысяч чалавек. Адбыліся сутычкі з міліцыяй і затрыманні. Нейкія паралелі можна правесці сённяшнім часам: тады Чарнобыль, сёння каранавірус. Это моцна уплывае на палітыку, на папулярнасць палітыкаў не толькі ў Беларусі, в целом. А тады чарнобыльская праблематыка была вельмі актыўнай. Я думаю, что гэта прыкладна там 20-25% повестки дня парламента, гэта была чарнобыльская тэма, і таму людзі вот так в 96 годзе адгукнуліся на чарнобыльскі шлях, выйшла такая вялікая колькасць людзей, былі сутыкненні з міліцыяй. Главное случилось: Лукашенко, противники были устранены, физически устранены. И в 2001 году остался один кандидат, тогда, кстати, оппозиция пошла на компромисс, выбрали компромиссного, не сильного кандидата, а компромиссного Владимира Гончарика. Мы были на площади, мы заняли Дом культуры профсоюзов, мы там провели ночь. ОМОНовцы должны были то ли в клещи брать нас, то есть входить с главного входа и с тыла страховать, то ли просто они ломали мебель там и снимали все это на видео для того, чтобы сказать, что это делала оппозиция. Но потом, поскольку не было Лидеры исчезли, они считали, что можно будет что-то из этой ситуации выжать. Удалось договориться, что все, кто был там внутри, выйдут без помех. У 2004 годзе на чарговым рэферэндуме Лукашэнка змог забяспечыць сабе неабмежаваную працягласць уладу. І гэта выклікала рэакцыю людзей. Але чаму пратэст не прынёс выніку? Тут можна зараз прыводзіць розныя там аргументы. Так, ён не адбыўся такім масавым, але тым не менш пратэст быў. Для мяне ён каштаваў тым кошты таго, што я там трапіў у шпіталь там і гэтак далей. Але разам з тым з цягам часу было заўважна, што ёсць пэўная стомленасць пэўнай часткі грамадства. Таму Лукашэнка да гэтага часу ўжо стварыў усё ж таки дастаткова эфектыўную сістэму кантролю над грамадствам. Ён рабіў стаўку заўсёды на страх. З другого боку, акрамя страху, Лукашэнка эксплуатаваў і фінансава-эканамічную залежнасць большасці грамадзянаў, таму што Лукашэнка увесь гэты час не даваў магчымасці развівацца прыватнаму бізнесу, сярэдняму класу, разумеючы, што гэтыя людзі ніколі не пагодзяцца з сістэмай татальнага кантролю. Это был первый случай, когда удалось вывести на улицу много людей, много, по оценкам самой власти, тогда было 34 тысячи, вышло на протест. Выходить было очень страшно, многие прощались с семьями, когда шли туда, понимали, что могут даже стрелять. Тогда не было диалога с Западом, который сдерживал власть в агрессии. Вот как и сейчас, допустим, нету. Власть могла быть агрессивной и, скажем, шеф КГБ, главный прокурор, министр внутренних дел в троицу выступали по телевидению несколько раз и говорили: каждый, кто выйдет на улицу, на площадь, будет считаться террористом. А у нас за терроризм уже тогда могла быть смертная казнь. З гэтага шэрагу пратэстаў выбіваюцца выбары 2010 года, калі балатаваўся Андрэй Санікаў. Пасля выбараў каля 50 тысячаў чалавек сабраліся на плошчы каля дому ўраду. Група невядомых нават спрабавала ўзяць яго штурмам. Пратэст быў задушаны спецназам. Больш за 600 чалавек былі арыштаваныя. Супраць 22 завялі крымінальныя справы. Сярод іх 7 былых кандыдатаў у прэзідэнты. Лукашенко надоел очень сильно всем. Улучшение жизни не происходило, хотя жирные годы какие-то были, но повлиял там кризис 2008 года финансовый, да, то есть стало менее комфортная жизнь даже у бизнесменов. Но потом достаточно хорошая кампания была политическая в 2010 году, и люди расшевелились. И, в общем-то, если там вспомнить все такие обстоятельства, связанные с этим годом, там, в общем-то, и были возможности, чтобы 2020 год произошел уже в 2010 году. Просто струсили там некоторые люди, которые обещали активную мобилизацию, в том числе и бывшие силовики, которые мне лично говорили о том, что они готовы будут включиться. Я думаю, что независимость мы сохраняем только благодаря протестам. К сожалению, этим пользуется Лукашенко, да, для укрепления своего режима. Но если говорить о высшей цели, то сохранение независимости, она, наверное, важна для людей в Беларуси, для всех. Я считаю, это главное, потому что не только в 1996 году, и каждый раз, когда были эти интеграционные порывы, или позывы, лучше сказать, происходили акции, показывали, что не будут люди мириться с этим. А какие цели еще достигали? Освобождение политзаключенных. Потому что без акций протеста, без мобилизации международной общественности в защиту политзаключенных, неизвестно, что было даже с нами в 2010 году. Каб не прапусціць новых выданняў праграмы «Шчыра кажучы», падпісвайцеся на наш YouTube-канал і далучайцеся да нашых групаў у сацыяльных сетках. Гэтая праграма была створана Беларускім расследавальніцкім цэнтрам для Белсат ТВ.